Вітаю вас незалежна ад часу і надвор'я. Мы гатовыя распачаць чарговую місію па пошуку і збераганні ўзораў традыцыйнай народнай творчасці. Таму збіраем паплечнікаў ды аднадумцаў і выпраўляемся ў дарогу. Сёння ў пашуковую экспедыцыю за нумарам 410 рушым наперад у мінулае наваколля старажытнага Турава. Продай, милый сивы бычки, купи ты мне черевички, бо я панского роду не ходила, боса зроду. Гей, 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 не ходила боса зроду. Гей, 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 не ходила боса зроду. Продай, милый ты телицу, купи ты мне две сподницы, бо я панского роду прибираться люблю зроду. Гей, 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 прибираться люблю зроду. Гей, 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 прибираться люблю зроду. Продай, милый ты коня, купи горелки и вина, бо я панского роду пью горелочку, як воду. Гей, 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 пью горелочку, як воду. Гей, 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 пью горелочку, як воду. Я стал милый продавать, да на милу куповать, нечем хате запалить и нечем детям не сварить. Гей, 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 еще детям и зварить. Гей, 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 еще детям и зварить. Ой, ты, мила черноброва, поеду в лес по дрова. Тррр, стой, моя Люба, привяжу тебя до дуба. Гей, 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 привяжу тебе до дуба. Гей, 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 привяжу тебе до дуба. Продай, милый чаровички, купляй себе сивы бычки, бо я панского роду не ходила в возе зроду. Гей, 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 не ходила в возе зроду. Гей, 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 не ходила в возе зроду. Гей! Для таго, каб завітаць на яблычны спас, што прыпадаў на 19 жніўня, мы ў належны час пакінулі за плячыма адлегласцю 261 кіламетр і вось на месцы ў Рычове Жыткавіцкага раёна. Тут нас чакае народны фальклорны ансамбль «Дубравіца» і вяртанне ў мінулае паселішча. Але найперш завітаем у студыю гуказапісу. Над адной з запісаных песень ужо завіхаюцца кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Жанна Піваварова. Жанна, Сяржук, мае вам вітанне. Вітаю, Аксана, вітаю вас, прыхільнікі праграмы «Наперад у мінулае». Не ведаю, як вам, а мне асабліва падабаюцца песні, у якіх ёсць свая гісторыя. Сёння адна з такіх. Якая? Зараз даведаемся. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўбачым. Наперад! Жанна, приветствую тебя в студии программы «Наперад у мінулае». Как ты себя здесь ощущаешь у нас в гостях? Ну, даже уже не как в гостях, а уже как дома. У нас сегодня с тобой интересная песня. Нового ничего в этой песне для тебя нет. Я знаю, что это именно то, к чему у тебя лежит душа. Ну, народная песня — это мое, да. Жанна Піваварова, спявачка, педагог па вакале, член грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз музычных дзеячаў», заснавальніца фолк-медыа-гурта «Медавуха», займаецца дабрачыннай дзейнасцю. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде сыся исполняй, сокровище благих и жизни подателю. Приди, вселися в ны, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Вамі бавім час у Рэчове Жыткавіцкага раёна. Пра паходжанне вёскі маецца такая легенда. Быццам у даўнія часы, калі на тураў напалі ворагі, абаронцы прыціснулі іх да мясцовай рачулкі Сцвігі. Тым не было куды дзявацца, адусюль чуўся енк ды крык. Месца атрымала назоў Крычаў. Пазней тут пачалі сяліцца людзі, а вёску назвалі Рычоў. У мінулым стагоддзі паселішча ўваходзіла ва ўладанні князёў Глінскіх. Жыхары збольша займаліся сплавам лесу, рыбалоўствам і земляробствам. Непадалёк ад Рычова археолагі адшукалі курганы 10-13 стагоддзяў. На паўночным ускрайку вёскі захавалася 40 з 211 насыпаў. Панядзелак да дзяўчыне сватаецца Ваня, не пайду я за яго, бо пусты карманы. Думай, да думай, думай, да думай, ой, думала я, передумала я, от у голову бярэ, што далёка ён жыве. У аўторак Михаил сватае дзяўчыну, не хачу Михайла я, бо штаны парваныя. Думай, да думай, думай, да думай, ой, думала я, передумала я, от у голову бярэ, што далёка ён жыве. За Антона у середу приехали свататься, девка засмеялась, Антон мне не нравится. Думай, да думай, думай, да думай, ой, думала я, передумала я, от голову бярэ, што далёка ён жыве. У чацвер Миколай заехал у сваты, не пойду я за яго, бо я глуховатый. Думай, да думай, думай, да думай, ой, думала я, передумала я, от голову бярэ, што далёка ён жыве. Што ж, час прыпыніцца, імгненна пераадольваем адлегласць паміж Рычовам і Мінскам. Дарэчы, спасаўскія святкі ў народным календары маюць тры часткі. Першы альбо мядовы спас Макавей, другі вялікі галоўны яблачны, на якім мы ўласна і гасцявалі ў жніўні. Трэці малы хлебны арэхавы спас. Сыходзячы з гэтага ў народзе казалі: спасаўка усім ласаўка, але з іншага боку навучалі: спас усім рабочы час. З апошнім цяжка не пагадзіцца. Пацікаемся, як наладзілі творчы працэс у студыі гуказапісу кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Жанна Піваварова. Продай, милый, сивые бычки, купи ты мне шаровички. Радай, милый, ты тялицу, купи ты мне две спадницы. Бо я панского роду прибираться люблю с млоду. Эй, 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 прибираться люблю с млоду. Эй, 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 прибираться люблю с млоду. Первую часть песни записали. На мой взгляд, все очень симпатично, очень хорошо, профессионально. Бояться тут нечего. Прежде чем мы приступим к дальнейшей записи, я хотел бы узнать тебя. Вот ты украшала многие коллективы нашей страны, но все-таки выбрала сольную карьеру. Были ли к этому какие-то предпосылки? Ну, дело в том, что в профессиональных коллективах надо петь в основном не только то, что ты хочешь, а, конечно же, репертуар, который тебе предлагают. В сольном произведении это только произведение, которое тебе хочется петь лично, для души. Каждый артист, наверное, в конце концов приходит к тому, что делает сольную карьеру. Ну, а мы с тобой говорить пока больше не будем. Поехали дальше. Владыко Господи Боже наш, Твоя от Твоих приносите Тебе, по предложению, кое мужда повелевай, и вечных Твоих благ воздаяний сим даруяй, Иже вдовы по силе приношения, благоугодно приемы, приими и ныне, приносящую от рабов Твоих сих, всех зде предстоящих и молящихся, и в вечных Твоих благ сокровищах возложится сим сподобие, даруй им и мирских Твоих обильное восприятие со всеми полезными ему, яко благословися Твое имя и прославься Твое царство, Отца и Сына и Святого Духа ныне и присно, и во веки веков. Преобразился еси на горе Христе Боже, показав и ученикам Твоим славу Твою, якоже можаху. Да воссияет и нам грешный свет Твой присносущный, молитвами Богородицы Светодавче, слава Тебе. Преобразился еси на горе Христе Боже, показал и ученикам Твою славу Твою, якоже можаху. Да воссияет и нам грешный свет Твой присносущный, молитвами Богородицы Светодавче, слава Тебе. Паглыбляемся ў гістарычнае мінулае вёскі Рычоў Жыткавіцкага раёна. Першыя пісьмовыя ўспаміны пра яе тычацца 1797 года. Згодна з імі, Свідрыгайла Альгердавіч падараваў Рычоў князю Михаілу Васильевичу. Дагэтуль тут дзейнічае Свята-Михайлаўская царква, дзе захоўваюцца метрыкі з 1797 года. У 1814 за месца старэлага ўзвялі новы драўляны будынак храма. У 1885 годзе у наёмным доме адкрываецца школа, пад якую на пачатку 1920 выдзяляецца адмысловы нацыяналізаваны будынак. Зайшло сонце за оконце, за вишневый садок. Зайшло солнце за оконце, за вишневый садок. Приди, приди, мой коханый, хоть до меня на часок. Приди, приди, мой коханый, хоть до меня на часок. Лягу спать на кровати, расскажу я тебе сон. Лягу спать на кровати, расскажу я тебе сон. Сон про тебе, сон про меня, сон про нашу любовь, сон про тебе, сон про меня, сон про нашу любовь. Ненадоўга пакінем гасцяванне ў Рычове, што ля Жыткавічаў, вернемся ў сталічную студыю. Менавіта другі ці яблычны спас — гэта галоўнае спасаўскае свята ў нашага народу. Казалі, есці яблыкі ды грушы дазвалялася толькі пасля яго. Яшчэ прыкмецілі, калі буслы збіраюцца ў вырай за тыдзень да свята, то зіму чакай раннюю і марозную. Калі ж пасля спаса, то восень мусіць быць цёплай і доўгай, а зіма позняй ды ветранай. Мы ж давайте пацікавімся, якое надвор'е пануе ў нашай студыі гуказапісу. Завітаем да кампазітара Сяргея Сухамліна і спявачкі Жанны Піваваравай. Ой, ты, мила черноброва, поедем в лес по дрова. Тррр, стоп, моя Люба, привяжу тебе до дуба. Отлично, мы с тобой записали почти всю песню, и прежде чем мы с тобой запишем коду, я хотел узнать немного о медовухе. Ты хочешь попробовать себя в роли продюсера или в роли руководителя коллектива? Ну, в принципе, я не пробую, так на самом деле. Я руководитель этого коллектива. У меня находятся рядом очень талантливые музыкальные люди, которые очень любят музыку, мне во многом помогают и подсказывают даже, какие произведения можно взять в свой репертуар. Например, песню «Медовуха» музыку написал Владимир Гинько, который тоже у меня в коллективе. Дочка? Дочка, она всегда у меня поет и сольно, конечно, песни, и у меня либо вверху подголосок, либо внизу. У меня в основном основные партии. Она оправдывает династийность? Да. Если где-то когда-то были сомнения, то сейчас сомнений этих нет. Могу смело и с гордостью сказать «да». Отлично. Желаем ей великолепной карьеры, прекрасных выступлений на всех площадках, на которых ей захочется выступить. Ну а мы с тобой давай завершим эту песню. Я бы попросил тебя на коде сделать какую-то импровизацию и сделаем такое же замедление, какое мы слышим в оригинале. Окей? Хорошо. Поехали. Красна ще й красива. Она красна ще й красива. Її доля не щаслива. Її доля не щаслива. Її доля не щаслива. Нема того, що й любила. Немає года й не буде. Немає годи, не буде. А хто ж мене любить буде? А нас люди разлучили. А нас люди разлучили. Чтоб мы в паре не ходили. А мы в паре ходить будем. А мы в паре ходить будем. И друг друга любить будем. Як і абяцала, знаёмлю вас не толькі з гістарычнай, але і міфічнай спадчынай вёскі Рычоў Жыткавіцкага раёна. Як распавядаюць старажылы, ёсць тут непадалёк возера з чорнай вадой. Вяліся ў ім некалі розныя дзівосныя гады. Бацькі заўжды забаранялі дзецям нават падыходзіць да яго. Кажуць, возера гэтае не мае дна, бо ніколі, нават у самую спёку, яно не высыхала. Па легендзе, жыла на хутары маладая дзяўчына, і нічога яна не баялася. Пайшла неяк на загадкавае возера паласкаць рушнікі, і ёй скруціла рукі. Начка! Ночка темна, а я боюсь такого живого меня Маруся. Марушку сама. Опа! Жан, спасибо большое. Я получил много удовольствия от записи этой песни. На мой взгляд, очень симпатично получилось. Что почувствовала ты? Ну, что-то новое у меня в моем творчестве. Такой песни наподобие частушек у меня еще не было. Ну, спасибо вам. Спасибо тебе огромное. Ждем тебя еще раз. У нас всегда приятно работать с артистами такого уровня, как у тебя. Спасибо большое. До встречи. За час, што мы з вами святкавалі яблычны спас у Рычове, наблізіўся да фіналу працэс адраджэння старажытнай песні. Давайте разам ацэнім «Прадай мілы» ў выкананні Жанны Піваваравай і сустрэнемся праз тыдзень. Паедзем у Атвержычы Столінскага раёна на вясельны абрад спавівання маладой. І, канешне, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Продай, милый, сивые бычки, купи ты мне шаровички, бо я панского роду не ходила в зароду. Продай, милый, ты телицу, купи ты мне две спадницы, бо я панского роду прибираться люблю с млоду. Эй, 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 прибираться люблю с млоду. Эй, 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 прибираться люблю с млоду. Продай, милый, ты коня, купи горелки и вина, бо я панского роду пью горелочку, як воду. Ты, милый, трошкі сесці. Прадай, мілы, чаравічкі, купляй сабе сівы бычкі, бо я панскага роду не хадзіла вось зроду. Гэй, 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 не хадзіла вось зроду. О-о-о-о, гэй. О-о-о-о, гэй. Зачынім сенцы і будзем працаваць. Ты золотце мои. А кто это бураками? Я. Вам надо с бейджами ходить. Вітаю, Аксана, тра-та-та, бла-бла-бла. Наблізіўся да фіналу працэс. Поехали. Па!